Вітаю! Сёння ў нас на разглядзе параграф 22. Тэма гучыць, магчыма, трошкі акадэмічна, але насамрэч яна неверагодна практычная. Мы пагаворым пра тое, як зрабіць наша маўленне больш дакладным, жывым і пераканаўчым. І дапамогуць нам у гэтым складана залежныя сказы. Вось наш план на сёння. Пачнём з самых асноў. Разберёмся, што такое спосаб, мера і ступень. Потым паглыбімся ў кожны тып даданых частак асобна. Пасля тэорыі, канешне, будзе практыка, прааналізуем сказы. Ну і напрыканцы паглядзім, як усё гэта працуе ў рэальных тэкстах і нават у мастацтве вядзення дыскусіі. Паехалі! Добра, давайте пачнём з самага пачатку. Сёння мы будзем мець справу з двума відамі даданых частак. Уявіце, што яны гэта такія спецыяльныя інструменты ў мове, якія дазваляюць нам удакладніць дзеянне. Першы адказвае на пытанне «як?», а другі «насколькі моцна» ці «у якой ступені?». І першы наш інструмент – гэта даданыя часткі спосабу дзеяння. Уже сама назва падказвае, пра што пойдзе гаворка. Яны патрэбны, каб апісаць, якім чынам, якой манерай выконваецца тое ці іншае дзеянне. Вось вам і афіцыйнае вызначэнне. Калі казаць прасцей, то галоўная частка сказа нам кажа, што адбылося, а даданая частка спосабу дзеяння малюе карціну таго, як менавіта гэта адбылося. Яна дадае дэталяў, афарбоўвае дзеянне. Як жа нам знайсці гэтую частку ў сказе? Усё проста. У нас ёсць падказкі. Па-першае, заўсёды можна паставіць пытанне «як» ці «якім чынам». Па-другое, звяртаем увагу на злучнікі «як», «быццам» і іншыя. Ну і галоўнае, гэтая даданая частка заўсёды будзе звязана з дзеясловам-выказнікам у галоўнай часткі, часам праз указальнае слова «так». А паглядзіце, як наглядна гэта паказана ў падручніку. Схема – гэта проста выдатная рэч, каб візуальна ўбачыць структуру сказа. Яна дапамагае раскласці всё па палічках і зразумець, што ад чаго залежыць. Давайце разбером гэты прыклад. Галоўная частка. Яна павярнула галаву так. І адразу ў галаве ўзнікае пытанне «як так павярнула?». І адказ нам дае даданая частка, што ён не мог бачыць яе твар. Бачыце, яна раскрывае сэнс слова «так» і дакладна апісвае спосаб дзеяння. Так, са спосабам дзеяння разабраліся. Цяпер пераходзім да наступнага тыпу. Калі раней мы пыталіся «як?», то цяпер нас будзе цікавіць іншае. Колькі, насколькі, у якой ступені. Гаворка пойдзе пра інтэнсіўнасць. Гэтыя даданыя часткі – гэта нібы лінейка або вымяральны прыбор у нашай мове. Яны дапамагаюць нам паказаць, насколькі моцным было дзеянне, або насколькі яркай была нейкая якасць, пра якую гаворыцца ў галоўнай частцы. І тут у нас таксама ёсць свае інструменты для распазнавання. Пытанне – як многа, у якой ступені. А яшчэ вельмі часта ў галоўнай частцы нам будуць сустракацца такія словы-маркеры. Так, столькі, настолькі, такі. Яны нібы сігналізуюць нам, увага, далей будзе удакладненне меры ці ступені. Вось знов выдатны прыклад з падручніка. За тыдзень наліло столькі вады. Мы адразу ж пытаемся, колькі, столькі. І даданая частка дае нам адказ удакладнення, што зямля не паспявала яе ўбіраць. Схема зноў жа наглядна паказвае гэтую сувязь. Ну што ж, тэорія – гэта, канешне, добра, але без практыкі нікуды. Давайте паспрабуем прымяніць нашы веды і разбером некалькі практыкаванняў з падручніка. Так, глядзім на практыкаванне 143. Першы сказ. Музыка была такое, мягкая і страсная. Насколькі такое? А вось настолькі, што слёзы прасіліся на вочы. Гэта відавочая мера і ступень. Далей. Усё адбылося так. Як так? Як намеціў Алёша. Гэта спосаб дзеяння. І трэці прыклад вельмі цікавы. Ударыў перун. У якой ступені ударыў? З якой сілай? А вось з такой. Аж здрыганулася зямля. Тут даданая частка паказвае нам неверабодную сілу ступень дзеяння. А цяпер трошкі творчасці ў практыкаванні 144. Перад намі пачатак сказа. Як бы мы яго закончылі, каб атрымалася даданая частка меры і ступені?
Нам трэба паказаць, наколькі ж моцнымі былі гэтыя маразы. Я прапаную зараз паставіць відэа на паўзу і падумаць над сваім варыянтам. Это сапраўды карыснае практыкаванне. Паспрабуйце. Ну вось, напрыклад, такі варыянт, што птушкі замерзалі ў палёце. Вельмі вобразна і адразу зразумела, насколькі моцным быў мароз. Гэтая даданая частка выдатна паказвае ступень якасці. У практыкаванні 145 нам трэба самім пабыць канструктарамі і скласці сказы па гатовых схемах. Першая схема. Ты, як ты, класічная для спосабу дзеяння. Напрыклад, дзеці смяяліся так, як дарослыя ўжо не ўмеюць. А вось другая схема. Ты, што ты, больш хітрая. Яна можа адпавядаць і спосабу дзеяння. Ён гаварыў так гучна, што все азірнуліся. І мерыць і ступені. Дзень быў такі сонечны, што хацелася спяваць. Всё залежыць ад кантэксту. Мы шмат гаварылі пра правілы і схемы. А цяпер давайце паглядзім, як усё гэта працуе ў жывым тэксце. Перад намі фрагмент інтэрв'ю з генеральным дырэктарам Вялікага тэатра Беларусі. Мось гэты ўрывак з практыкавання 146 выдатна паказвае, што складаныя сказы – гэта не проста граматычная канструкцыя. Гэта інструмент для выказвання глыбокіх, комплексных ідэй. Менавіта такія сказы дазваляюць перадаць усю шматграннасць думкі. І падручнік задае нам вельмі слушнае пытанне. А для каго і навошта напісаны гэты тэкст? Разуменне аўдыторыі і мэты дапамагае нам зразумець, чаму аўтар выбірае менавіта такія словы і канструкцыі. Думаю, відавочна, што аўдыторыя – гэта мы з вамі, шырокая грамадскасць. А мета – не проста расказаць пра рэпертуар, а выклікаць цікавасць, падкрэсліць, што тэатр – гэта нешта большае, гэта частка нашай нацыянальнай культуры. І складаная, багатая мова тут працуе на стварэнне гэтага вобраза. І нарэшце, мы падыходзім да вельмі цікавага моманту. Падручнік звязвае граматыку з рэальным жыццёвым навыкам, уменнем весці дыскусію. Здавалася б, дзе сувязь, а яна прямая. Паглядзіце на гэтае вызначэнне. Дыскусія – гэта не крык і не спрэчка. Гэта абмеркаванне, даследаванне, дзе галоўнае – аргументы. А каб аргументы былі моцнымі і дакладнымі, нам і патрэбна багатая, развітая мова. І вось два залатыя правілы для любога удзельніка дыскусіі. Першае – павага да апанента. Другое – кампетэнтнасць у тэме. Проста, але неверагодна важна. Без гэтага любая дыскусія ператворыцца ў звычайную сварку. І вось мы вяртаемся да таго, з чаго пачалі. Як жа наша сённяшняя тэма дапамагае ў дыскусіі? А вельмі проста. Калі мы хочам не проста сказаць, а даказаць, нам трэба ўмець дакладна апісаць, як нешта адбылося, паказаць, наколькі важным быў той ці іншы фактор. Менавіта складныя сказы даюць нам гэтую магчымасць будаваць выразныя, глыбокія і пераканаўчыя аргументы. І ўрэшце рэшт быць не проста пачутымі, а зразуметымі.